Прачніцеся і спявайце, містер Фрейман. Прачніцеся і спявайце. Не тое, каб я хацеў сказаць, што вы спалі на працы. Ніхто больш не заслугоўвае адпачынку, чым вы. І ўсе намаганні ў свеце былі б марнымі, пакуль... Ну... Давайте просто скажем, што ваш час зноў надышоў. Правільны чалавек у належным месцы можа змяніць свет. Дык прачніцеся, містер Фрейман. Прачніцеся і ўдыхніце пах попелу.